З моей сённяшняй суразмоўцай Тацянай Сявец мы гаворым пра сувязь пакаленняў і памяць пра Вялікую Адчынную вайну. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вось тут, у сценах бібліятэкі, у глядзельнай зале, імпрэза, якая была пабудавана па творах беларускіх пісьменнікаў у гонар вялікай перамогі. Вот што гэта за імпрэза? Як вы яе задумалі, як яна атрымалася, што гэта было? Мікліш, ведаеце, гэта была такая задума вельмі вялікая, і я спадзяюся, гэта была толькі першая з цэлай серыі імпрэзаў, якія наблізяць нашу літаратуру, творы сучасных аўтараў, творы аўтараў класікаў беларускай літаратуры да чытача, да сучаснага, жывога, маладога чытача, які часцей глядзіць у гаджэт, чым у кнігу, на жаль. Але мне здаецца, што вось якраз пераасэнсоўванне літаратуры, а у гэтым месяцы, у час 80-годдзя вялікай перамогі, мне здаецца, варта пераасэнсоўваць зараз літаратуру пра Вялікую Адчынную вайну. Гэта была вельмі важная сустрэча. І мы аб'ядналіся, я толькі адзін з арганізатараў, бо Саюз пісьменнікаў, Акадэмія, Беларуская дзяржаўная акадэмія мастацтваў і Нацыянальная бібліятэка утрох зрабілі вельмі важную справу. Творы аўтараў увасаблялі маладыя артысты. Ну, тыя, якім было амаль столькі ж, колькі хлопцам, якія пайшлі тады на фронт. Маладыя, зялёныя, якім здавалася, што ўсё вельмі хутка скончыцца, і мары, і мроі, якіх разбіліся таксама ж вельмі хутка. І калі я чула, як чытаюць творы нашых цяпер ужо класічных аўтараў маладыя артысты, я зразумела, як важна паўтараць. Паўтараць і паўтараць словы пра подзвіг, словы пра боль і страх вайны. Вельмі важную рэч заўсёды кажа наш прэзідэнт Александр Григорьевич Лукашенко пра тое, што калі мы забудзем гэту праўду, мы можам атрымаць паўтарэнне таго, што было калісьці. Нам з вамі, людзям, якія вучыліся яшчэ па савецкай школьнай праграме, было натуральна ведаць, хто такая Любка Шаўцова, мы чыталі «Маладую гвардыю», мы чыталі і чулі гэтыя вершы. А цяпер, калі гэта так натуральна для нас, мы да пэўны час перасталі паўтараць, і што адбываецца? Моладзь не разумее, ніхто гэта такія, нішто значыць радкі, панчынкі і лёг на калючыя скроткі дроту, і 200 салдацкіх запыленых ботаў прайшлі па яго спіне. Я памятаю, як чытаў гэтыя радкі Алесь Савіцкі, калі мы з ім і з вамі, Навум Яковлевич, ездзілі на Полаччыну па мясцінах, дзе ён ваяваў, дзе ён расказваў, як ён той тол круціў, а побач была дзяўчына прыгожая. У яго гэта было часткай жыцця. А для сучаснай моладзі гэта проста словы. І вось каб гэта не засталося проста словамі для іх, мы і зрабілі гэтую імпрэзу. І ведаеце, я спачатку думала, калі пісала сцэнар, пачаць з вершаў моцных, з Пысіна, майго любімага верша. Ведаеце, калі Міністане ў сваю дывізію пайшоў, альбо з таго ж панчынкі, але пасля зразумела, як важна паўтараць. І мы пачалі з верша Петруся Макаля «Урок паўтарэння». Мы паўтараем, сваё ляноце не патураем. І вось гэтае паўтарэнне, мне здаецца, мы абыгралі вельмі правільна, паставіўшы і урывак з «Маладой гвардыі», дзякуючы цудоўным нашаму рэжысёру Наталіі Олеговне Башавай, дэкану тэатральнага факультэта Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Дзеці, мне здаецца, ну якія дзеці? Яны ўжо маладыя людзі, яны пабачылі і трошкі зразумелі, што такое, калі ты мусіш устаць і аддаць сваё жыццё, што подзвіг – гэта выбар. Гэта перш за ўсё, пра што мы гаварылі з імі, бо спачатку таксама гэта былі проста словы вершы, якія трэба было паказаць на сцэне. Мы вось гэту памяць взялі і перадалі наступнаму пакаленню. І тыя дзеці, што сядзелі ў зале, якія прыйшлі школьнікі, яны таксама адарваліся на хвілінку ад гаджэтаў, ад тэлефонаў і паслухалі, у тым ліку і вас,
як вы рассказывали про бацьку, і пачулі, як ваш твор увасабляюць на сцэне, расказваюць пра хірурга, у якога было две маці. І што такое две маці? Таму гэта, мне здаецца, унікальны вопыт, і ён варты таго, каб яго прадаўжаць. Ну вось вы пачыналі, я памятаю ваш пачатак, вот такі лірычныя, такія светлыя вершы. Потым першая была п'еса напісана, вось такая казачная п'еса. Брыкішуся, шукаюць Брыкішуся, так. А вот увогуле, калі гаварыць пра тое, што адбылося на гэтай імпрэзе, можа быць, яшчэ не паспелі паставіць вот гэтую п'есу, но вы гаварылі пра тое, што ваша п'еса якраз новая, прысвечаная вот гэтай тэме. Так, гэта такі таксама для мяне новы вопыт і досыць балючы, таму што гэтую п'есу «Юрка, ты», яна называецца, я пісала даволі хутка, але выношвала яе, відаць, з таго часу, як увогуле пачала пісаць. Бо гэта гісторыя маёй сям'і, майго болю, майго дзядулі. Ведаеце, героі п'есы гэтай ветэрану, якога акуратна 9 мая двое падлеткаў забралі ўзнагароды, збілі, ударылі па галаве, ён апынаецца ў бальніцы, не памятае, хто ён зараз, але памятае, кім ён быў. І яму здаецца, што ён толькі-толькі вось з бою яго прывезлі ў шпіталь. І як разгортваюцца стасункі, чаму гэтыя маладыя людзі так зрабілі, чаму для іх гэтыя ўзнагароды былі проста цацкамі і сродкам нейкага матэрыяльнага здабытку, а не сапраўды сімвалам подзвігу і гераізму іх дзеда, прадзеда ўжо, дарэчы, вельмі мала застаецца. І мне хацелася паказаць, што час ідзе, і тыя адзінкавыя героі якраз вартыя таго, каб пра іх паклапаціцца і пра іх сказаць, і яшчэ паспець пачуць гэту праўду пра вайну ад жывых сведкаў. Прыкра, што я ў свой час падлеткам яшчэ не паспела пагаварыць са сваім дзядулем, з адным, які ваяваў, з другім, які дайшоў да Берліна, быў кантужаны, і пра якога я ведаю вельмі мала. Мне зараз сорамна, балюча і прыкра. Таму гэта п'еса, гэта якраз маё дзякуй маім дзядулям і бабулям, якія аддавалі сваё жыццё, сваю маладосць, здароўе і час, каб мы сёння з вамі маглі вось так сустрэцца і гаварыць. А сёння вы старшыня секцыі драматургіі Саюза пісьменнікаў. Вось калі пачалася ваша драматургічная дзейнасць? Все ў жыцці выпадкова і невыпадкова. Аднойчы проста светлай памяці Мікола Міколаевич Лявончык, артыст-цюга, сказаў: «Тацяна, трэба п'еса для дзяцей. Ты можаш напісаць?» І я, чалавек, які ніколі не пісаў, канешне, я паспрабую. Ну вось я паспрабавала, і гэта п'еса была пастаўлена ў тэатры юнага гледача. І тады я зразумела, што гэта цікава. Прадстаўленне на нацыянальную прэмію заўсёды мала п'ес. І мы гаворым пра тое, што сённяшнія драматургі, можа быць, мала пішуць, можа, з'яўляецца мала цікавых такіх твораў, якія ставяцца ў тэатрах нашых. Чаму? Ну, гэта балючая таксама тэма, і гэта тэма, якая распачынае цэлы шэраг такіх узаемных крыўдаў. Пісьменнікі кажуць, што мы пішам, а вы, рэжысёры, не ставіце, а рэжысёры кажуць: «Ды што вы пішаце, мы такое не ставім, альбо мы не ведаем і не хочам ведаць». І справа секцыі драматургіі Саюза пісьменнікаў якраз і мусіць займацца адборам лепшых твораў. І мы пра гэта якраз гаварылі на круглым стале, які адбыўся таксама нядаўна, пра тое, як прабіць гэты шлях аўтара, сучаснага аўтара да сучаснай айчыннай сцэны. І мы вырашылі, што мы будзем гэта рабіць у Саюзе пісьменнікаў, захоўваць гэту планку якасці, якаснай літаратуры, драматургіі перадусім, і рабіць адбор. І ўжо тое, што мы адабралі, будзем разам з рэжысёрамі ладзіць чыткі, далей гэта пастаноўкі. Вось так, гэта не просты і не такі хуткі шлях, але гэта шлях. Кожная дарога пачынаецца з першага кроку. Гэты крок, мне здаецца, мы зрабілі. Далей справа за усімі, за пісьменнікамі, драматургамі і за рэжысёрамі, пастаноўшчыкамі, артыстамі.
Ну что ж, пойдем далей по драматургічным шляху. Наша апытанка, гэта так положено у сцэнарыі, это драматургія наша. Вось скажите, калі ласка, вось якое б вы пытанне задалі свайму дзеду, фронтавіку, калі б вы маглі яго сустрэць, калі б можна было вярнуць той час, калі з ім можна было пагаварыць? Ведаеце, я тады ў яго пыталася ўсё-ткі, як там было на вайне, ці страшна яму было, што ён адчуваў, але ён маўчаў. Відаць, гэта быў такі траўматычны вопыт, што яму не хацелася гэты боль перадаваць мне. Мой дзядуля прыходзіў вельмі сціпла 9 мая, апранаў заўсёды самае лепшае, чыстае, медалі, белая сарочка, касцюм. Ён ішоў у сельсавет, там святкавалі, ён вяртаўся, заўсёды нейкі быў пакуначак такі, авоська з тушонкай, крупамі. Гэты заказ ім выдавалі як ветэранам, фронтавікам. Так. І ўсё адно, ён і ў гэты дзень ён быў маўклівы, ён трымаў сабе гэту праўду пра вайну. І вось літаральна некалькі дзён таму, калі я думала пра гэта, што няма зараз магчымасці пагаварыць з маімі дзядулямі, фронтавікамі, мяне напісаліся такія радкі, калі можна, я зачытаю. Ну, калі ласка. Ведаю, калі апынуся ўрэшце ля самай апошняй брамы, спаткае мяне не Абрам і нават не святы Пётра. Я пазнаю іх па вачах адразу, хаця і сышлі так рана. Дзядулі мае. Дзядуля Іван і дзядуля Фёдор. У дзеда Вані вочы былі блакітныя, як нябёсы. У дзеда Федзі былі вялікія акуляры. Я памятаю, як хадзілі мы ранкам у поле роснае. Я памятаю, што ў вайну ніколі мы не гулялі. Дзядуля Ваня усміхнецца. Ну, як палёт, не горай, чым самалётамі. Не марна арэлі, колі зрабіў я табе пад шатамі. Дзед Федзя штурхне яго ў бок. Сват, ці ты не аб'еўся блёкату? Ты лепш запытай, ці мірна жывуць нашчадкі там. А што адказаць на гэта? Я праз гады пытаюся ў іх, чаму пра вайну ніколі не распавядалі мне. І плакалі над зямлёю мае дзяды. І слёзы замерзлі. А кажуць, заўжды, як цвітуць сады, ідзе снег. Ну што ж, дзякуй. А вось, калі гаварыць пра тое, што вот сёння вы узначальваеце газету спецыфічную, гэта медыцынскі веснік, і увогуле з сям'і дактароў. Але калі сказаць, вот, у прынцыпе, людзі гэтай прафесіі былі і значнымі пісьменнікамі. Варта згадаць толькі Чэхава, варта згадаць там Булгакова, варта згадаць нашых Дзялендзіка, іншых творцаў, якія былі па прафесіі медыкамі. Вот чаму вы думаеце, вот гэтыя прафесіі звязаны? Мне здаецца, што пісьменнік, ён як і доктар, ён часам вымушаны аперыраваць, рэзаць і адразаць, каб высветліць нейкую праблему, раскрыць нутро гэтай праблемы. А часам, як псіхатэрапеўт, ён здымае і працуе з нейкімі траўмамі. Карацей, да кожнай медыцынскай спецыяльнасці можна падабраць нейкую адпаведную пісьменніцкую рысу, мне здаецца. Але галоўнае, што аб'ядноўвае пісьменнікаў, медыкаў, гэта тое, што ўрэшце яны ўсе працуюць з душой чалавека. І каб была і надзея, і здароўе духоўнае, душэўнае, трэба і своечасова прыходзіць да доктара, і своечасова прыходзіць у бібліятэку і браць добрую кнігу. Ну, вось вашы блізкія, вашы родныя, як цікавяцца вашай творчасцю, я задаю гэтае пытанне, а хаця я ведаю, што Мікалай Фёдорович, ваш бацька, вельмі цікавіцца вашай творчасцю, хаця ён хацеў, напэўна, таксама, каб вы былі медыкам. Не, акурат наадварот. Я хацела быць медыкам, а ён хацеў, каб дачка займалася чым-небудзь больш лёгкім, відаць, у жыцці. Но ўсё адно ў медыцыну я так ці іначай патрапіла праз такія дзверы іншыя журналістска-літаратурныя. Таму што медыцынская прафесія, яна вельмі суровая і няпростая. Вось якое я пытанне не задаў, якое б вы хацелі, каб я вам задаў?
Мне б хацелася ў вас спытаць, калі вы слухалі ось увасаблення гэтага твора свайго «Дзве маці», што вы адчулі? Калі вы памятаеце, у мяне нават голас крыху дрогнуў, таму што сапраўды я ведаю гэтую сям'ю, я ведаю, што вот гэты чалавек, які стаў жывым дзякуючы 18-гадовай беларускай дзяўчыне, якая зрабіла яго нібыта сваім сынам і выгадавала як сына. Тым не менш, драматургія ёсць драматургія, фармат ёсць фармат. І таму я жадаю вам плёну, я жадаю вам далейшых работ цікавых, жадаю вам п'ес новых і новых адкрыццяў у літаратуры. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнія госці, суразмоўцы была пісьменніца, старшыня секцыі драматургіі Саюза пісьменнікаў Беларусі Тацяна Сівец. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.